Я не вельмі ўмею урывацца ў размову. Я чакаю запрашэння. Нібыта размова гэта месца, і калі ніхто не пасунецца, табе няма куды зайсці. І я стаю каля дзвярэй ды чакаю. Думаю, калі мяне паклічуць, я зайду. І часцей за ўсё ніхто не кліча. І я стаю доўга звонку, сама мерзну, не таму, што мне няма чаго сказаць, а таму, што мне няма куды ступіць. І самае дзіўнае, напрыканцы такой размовы я часта чую: «Слухай, як добра паразмаўлялі, давай яшчэ». Мая мудрая сяброўка, псіхатэрапеўтка, кажа мне, што калі чалавек намацае свой сапраўдны голас, скіне навязаныя ролі, спраўдзіцца, ён будзе гаварыць. Ні няўважлівы суразмоўца, ні замкнутыя дзверы, нічога яго не спыніць. Ён будзе дзяліцца са светам палымяна пры нагодзе і без нагоды, бо ён мае ясную ідэю, ён разумее выдатна, што ён хоча данесці гэтаму свету. Магчыма, гэта так, для многіх гэта так, але не для мяне. Бо размаўляць для мяне значыць нешта іншае. І з гадамі мне ўсё больш і больш хочацца гэтага іншага. І хочацца ўжо нарэшце turn the tables, як кажуць ангельцы, памяняць ход гульні. Толькі не да канца ясна, як. Я ўжо больш 20 гадоў выкладаю ангельскую мову. І заўважыла адну дзіўную рэч. Часта да мяне на прыватныя заняткі людзі прыходзяць нібыта з вельмі канкрэтным запытам. Яны кажуць: «Хачу давесці да ладу ўмоўныя сказы», альбо «Хачу палепшыць вымаўленне», альбо «Хачу радыкальна пашырыць запас фразавых дзеясловаў». І яны паляпшаюць сваю граматыку, дасканаляць вымаўленне, толькі ім заўсёды чагосьці не хапае, ім заўжды мала, і ўсё роўна штосьці не тое, таму што іх сапраўдны запыт быў не пра мову. У мяне ёсць адзін студэнт, дакладней калега, ён выкладае міжнародныя адносіны ў адным заходнееўрапейскім універсітэце па-ангельску. Вельмі разумны, з выдатнай ангельскай. І штогод універсітэт атрымлівае зваротную сувязь ад студэнтаў пра выкладчыкаў. Напрыканцы першага году працы ён атрымаў прыкры водгук ад большасці сваіх студэнтаў, якія нібыта любілі яго заняткі, цэлы год хадзілі з захапленнем да яго. Яны напісалі, што ён гучыць занадта просталінейна. І вось тут пачынаецца самае цікавае. Замест таго, каб высветліць, што яны мелі на ўвазе, што ён там такое казаў, ён адразу вырашыў, што праблема ў мове, і пільна вырашыў заняцца сваім сінтаксісам і прыйшоў з гэтым да мяне. Але мова ў яго была выдатная. Невыдатнай была звычка казаць: «Не, няправільна, там, дзе англамоўная размова, прадугледжвае нешта зусім іншае». Яшчэ адзін мой вучань, бізнесоўца, шмат размаўляў са сваімі амерыканскімі партнерамі на вольнай ангельскай мове, бо доўгі час жыў у ЗША. І ён заўжды адчуваў, што недзе фальшывіць, таму што размова ў пэўных месцах заўжды халаднела. Ён таксама вырашыў, напэўна, нешта з артыклямі. І запісаўся да мяне кансалідаваць асновы ангельскай. Але, на шчасце, набраўся мужнасці і спытаў свайго калегу, што не так. І той яму па сакрэце прызнаўся: «Ты проста зашмат нам расказваеш». І зноў праблема была не ў мове. Калі заплюшчыць вочы і паглядзець трэцім вокам на запыты на ангельскія заняткі, ды паслухаць іх трэцім вухам, як вучыў мяне адзін філосаф, то бок паслухаць не самі словы, а што ў іх звініць, мы, вядома, адчуем трывогу. Толькі трывога гэтая ніколі не пра мову. Трывога гэтая пра англамоўную размову. Уважлівасць да суразмоўцы у ангельскай мове узаконеная і абароненая. Уважлівасць легалізаваная на ўзроўні рытму размовы. І калі людзі адкрываюць гэта для сябе, звычайна балюча, праз такую непрыемную рэакцыю чалавека ў размове, яны адкрываюць, што размова гэта не проста абмен меркаваннямі. Я думаю: ага, цяпер вы адчуваеце, пра што мой боль, пачулі ад іншых, чаго мне не хапае у размове.
Разумееш, тлумачыў мне той выкладчык міжнародных адносін, я проста не люблю губляць час, марнаваць яго. Калі нешта не так, я так адразу і кажу: "No, that's wrong". А ў ангельскай мове ёсць іншая звычка. Не ламаць размову ударам у нос. Пасля крывавых грамадзянскіх войнаў у 17 стагоддзі, ужо выдыхнуўшы, я так уяўляю, пры філіжанцы кавы, ангельцы дамовіліся, што цяпер хай ідзе дымам гэтая яснасць. Цяпер яны штомоцы, напружыўшы ўсе сілы, будуць змякчаць сваю нязгоду. І замест ідыёт яны пачалі казаць: "Я не думаю, што ён надта разумны". No, that's wrong зачыняе дзверы перад носам. I don't think that's quite right пакідае гэтую шчыліну для дыялогу. Бо цымус размовы ніколі не ў тым, што менавіта мы кажам. Цымус у тым, як гэта гучыць для іншага чалавека. Мае студэнты шукалі мовы, хаця насамрэч ім патрэбныя былі навыкі сардэчнай размовы. Памятайце хвосцікі. Isn't it? Don't you? Shall we? Гэта не граматыка, гэта не структура, гэта запрашэнне. And you? What do you think? Гэта не проста пытанне, гэта гэст увагі. Магчыма, самы важны гэст увагі – гэта размаўляючы заўсёды спраўджваць, а ці чалавек побач са мною не мерзне, не задыхаецца ад нявыказаных слоў, ці не час пасунуцца і запрасіць яго ў размову. Зрэшты, англамоўная размова нічым не розніцца ад беларускамоўнай. У нас яны таксама ёсць. Гэтыя маленькія гэсты гаючай размовы. Напрыклад, як справы? Здаецца, што можа быць прасцей? Але гэтае пытанне насамрэч ніколі не пра справы. Я часта чую ў адказ: "Дрэнна", і маўчанне. Альбо "Добра", і маўчанне. І размова зачыняецца, як турнікет у менскім метро, калі ты без жэтона. А можа быць па-іншаму. Можа быць, як справы, вашымі малітвамі. І адразу цёпла. Пра мяне так добра думаюць, пра мяне наогул думаюць, мяне бачаць. Альбо наш клічны склон. Богдане, Алесю, Волю, маму, сынку, браце. Апошнім гукам мы дацягваемся да чалавека, мы яго выцягваем сваю размову, мы яго саграваем. Але ці часта мы чуем гэты апошні гук? Чаму мы праслізгваем праз гэтыя гэсты увагі? Чаму так лёгка пагадзіліся быць проста яснымі? Не марнаваць на іх час па-ангельску ці па-беларуску. Магчыма, таму, што жыццё нас вучыла быць абачлівымі і прадуманымі, і гэта вельмі класныя якасці, і мы навучыліся, мы сталі яснымі, канкрэтнымі, дакладнымі, прадуманымі, мы гэтым ганарымся, мы матэматычная нацыя. Але чамусьці пасля такой размовы з мілымі майму сэрцу, бясконца разумнымі сябрамі, я адчуваю сябе без кіслароду, бо не выказала гэтых слоў, прамаўчала всю размову. Бо я такі чалавек, які не любіць урывацца ў размову, які шукае танцу ў размове і чакае запрашэння. Хто ведае бачату, той мяне зразумее. Там галоўнае не ўразіць, галоўнае паказаць: я нічога без цябе не станчу. Гэтак жа і ў размове. Важна не ўражваць, важна запрашаць і адгукацца, бо і танец, і размова – гэта заўжды пра дваіх. І ў танцы, і ў размове адна агульная умова – увага. Увага, бадай, самае важнае, што я магу раскатурхаць на занятках ангельскай. Без увагі немагчымая памяць. Нічога немагчыма запомніць без увагі. Ні адна мова не засвоіцца без увагі. Без увагі на суразмоўцу немагчымая размова. Тады мы проста будзем агучваць свой дасканалы маналог, круціць індывідуальную харэаграфію, пакуль партнёр замярзае за кулісамі, пакуль памірае размова. Без увагі да жыцця мы не жывем жыццё, а толькі так гуляемся ў ясныя словы. Сапраўдную увагу
можна падарыць іншаму чалавеку. Можна запусціць размову, напоўніць яе дыханнем, сагрэць у ёй чалавека. Але, і вось тут пастка, сапраўдную ўвагу немагчыма запатрабаваць у адказ. Немагчыма ўварвацца ў размову і сагрэцца ў ёй, калі іншы не пасунецца, калі не з'явіцца гэтае маленькае «можна, заходзь». Сапраўдная ўвага не здабываецца. Яе не заслужыш. Яна як цуд. Яе можна толькі навучыцца бачыць. І як заўсёды, трэцім вокам.